Гомеля Булаўтатранс правядзе заўтра першы адзіны дзень пасажыра. У галаўным офісе і ва ўсіх філіалах прадпрыемства будуць працаваць гарачыя тэлефонныя лініі. У Гомелі можна будзе патэлефанаваць з 14 да 17 гадзін па нумары 21-72-44. Як адзначылі у Гомеля Булаўтатрансе, адзіны дзень праводзяць для таго, каб больш аператыўна рэагаваць на заўвагі пасажыраў.